Прывітанне сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – ці пойдзе Александр Лукашенко на прэзідэнцкія выбары. Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Гэта вядомыя палітолагі Анатоль Котаў, прывітанне. Прывітанне. І Павел Вусаў. Добрый вечер. Добрый. Ну што ж, адразу пачнем дыскусію. Анатоль, большасць палітолагаў, я думаю, вы это разумееце, мяркуе і ўпэўнены, і палітыкі, і палітолагі, што Александр Лукашенко пойдзе на прэзідэнцкія выбары. Вы адзін з многіх, які адстойвае пазіцыю, што гэтага не будзе. Коротка, можа, цягам не больш хвіліны для пачатку нашай праграмы скажыце вашы аргументы, чаму вы гэтым перакананы, ці прынамсі на гэтым настойваеце? Я настойваю на тым, што Лукашенку не варта ісці на выбары, калі ён хоча нават самого сябе захаваць у рэшце рэшт. Таму што вельмі сур'ёзна змянілася сітуацыя. Зараз ён асабіста і як дэ-факта ачольваючы гэты рэжым, ён знаходзіцца ў найгоршай сітуацыі за ўсе папярэднія ітэрацыі. У яго відавочна няма унутранай падтрымкі. Гэта не вельмі змянілася, сітуацыя не нармалізавалася ўнутры, калі мы кажам пра у параўнанні з 2020 годам. Але што змянілася сур'ёзна, ён страціў знешнюю падтрымку. Яго, так мовіць, не падтрымлівае Кітай, яны нават яго не павіншавалі з днём нараджэння. Ён відавочна перашкаджае, замінае захаду, ён не задавальняе Украіну, хаця там ёсць вось гэтыя чырвоныя лініі, якія ён трымаецца. Але што самае горшае для яго, ён перастаў задавальняць нават Расію. Дазвольце, Анатоль, я проста удакладню, паколькі вы ўсё кажаце лагічныя аргументы, чаму яму не варта ісці, і вы так это і сказалі, што яму не варта. Але гэта не адмяняе пытанне, што ён пойдзе, хаця яму не варта, ён ўсё это разумее, але ўсё роўна пойдзе. Но я ўсё ж такі з пункту гледжання зусім палітычнага ці паліталагічнага яму не варта, каб захаваць самого сябе. Я думаю, што ён дакладна разумее сітуацыю, у якую ён патрапіў, і фактычна зараз ідзе гаворка не пра ягонае палітычнае жыццё, а пра ягонае жыццё увогуле пасля вось гэтага працэсу, які мы называем, які вы назвалі выбарамі. Ну, гэта нейкая электаральная кампанія ці перапрызначэнне новага кіраўніка. Дзякуй, Анатоль, дзякуй. І Павел, з вашых шматлікіх выступаў у прэсе мы ведаем, што у вас пазіцыя адваротная, вы перакананы, што ён пойдзе. Чаму, па-вашаму, ён пойдзе, нягледзячы на все гэтыя негатыўныя абставіны? Думаю, што тут і рацыянальна, і ірацыянальна сведчыць усё ў Беларусі пра тое, што Лукашенко застанецца прэзідэнтам, пакуль ён жывы. Калі сыходзіць проста нават з ягоных асабістых якасцяў, улада для яго ўсё. Улада для яго жыццё, і па-за уладай ягонага жыцця ніякага няма, і тым больш няма магчымасці захаваць уладу ў межах, скажам, свайго клана. Любая сістэма персаналісцкая, яна будуецца не толькі на асобе, але таксама на тым блізкім атачэнні, якому той ключовы гулец, дыктатар, намагаецца перадаць уладу. Як гэта было ў Азербайджане, як гэта ёсць у Таджыкістане, як гэта было ў Лацінскай Амерыцы і гэтак далей. З пункту гледжання рацыянальны для сістэмы, зноwu, мы кажам пра выгады сістэмы, для той сітуацыі, якую апісаў Анатоль, неабходна, каб той, хто зараз утрымоўвае ўладу, пры гэтай уладзе застаўся. Бо як толькі Лукашенко сыходзіць, нават, скажам, не з ягоных уласных жаданняў, па хваробе ці па прычыне фізічнай смерці, гэтая сістэма можа абрынуцца, альбо нават калі адбудзецца стварэнне нейкіх паралельных палітычных цэнтраў, як у Казахстане, напрыклад, паспрабавалі зрабіць, гэта таксама прыводзіць да дысбалансу сістэмы і крызісу. Але хіба не вы ў сваіх шматлікіх тэкстах пішаце, што сістэма так пабудавана, што, ў прынцыпе, Лукашенко можа нехта замяніць, і все, она застанецца на сваіх месцах.
у тым сэнсе, што ёсць механізмы захавання аўтарытарызму, наколькі яны будуць эфектыўныя ў далёкую перспектыву, гэта пытанне. На першы момант, канешне, яны могуць стабілізаваць сістэму, могуць не дапусціць да нейкай лібералізацыі, але ў тым ці іншым выпадку, канешне, атачэнне, сілавікі маюць больш рэсурсаў, алігархат, каб захаваць уладу ў сваіх руках. Але гэта ўжо будзе зусім іншая сістэма. І сыход дыктатара так ці інакш можа справакаваць унутраны канфлікт, унутраныя супярэчнасці, перадзел маёмасці, як, напрыклад, было ва Узбекістане. Па смерці Карымава, якую прыхоўвалі вельмі доўга, там прыйшоў да ўлады трыумвірат, але пасля таго, як Мірзіёеў прыйшоў да ўлады, фактычна ён знішчыў сваіх бліжэйшых саюзнікаў. Што ж, бакі абмянялись першымі рэплікамі, і давайте паглядзім сюжэт Талябабіна, які прадставіць тэму дыскусіі нашага сённяшняга двубою. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Лукашенко чарговы раз стварае інтрыгу. Як і папярэднімі гадамі, кажа, што наеўся прэзідэнцтва, і беларусам калі-небудзь давядзецца абраць іншага кандыдата. Я пока еще о президентских выборах даже не задумывался, честно, и не планировал. Только в плане вот этих рассуждений, а что будет после меня. Пасля крытычных для дыктатара падзеяў 2020-га самаабвешчаны прэзідэнт відавочна не збіраецца проста так аддаваць уладу, пра што заявіў падчас апошніх парламенцкіх выбараў. Пойдете вы или нет на следующие президентские выборы? Пойду. В следующем году. Передайте им, что пойду. Калі Лукашенко па тэме свайго ўдзела ў любых электаральных працэсах выказваўся шчыра, то ён мусіў бы сказаць, што будзе трымацца сінімі пальцамі за ўладу да смерці. А паколькі гэтага ён сказаць неяк не можа і не хоча, то ему застаецца шукаць нейкія іншыя варыянты, вось так тут выжиманнічаць, што можа пайду, можа не пайду. Эканаміст Сергей Чалы мяркуе, што ў атачэнні Лукашэнкі ёсць дзве групы. Адныя просяць застацца, бо баяцца прапасці без яго, другія прапануюць перазагрузіць Беларусь ужо без удзелу шматгадовага кіраўніка. Палітолог Дзмітрый Балкунец падкрэслівае, балатавацца на наступныя выбары Лукашэнку можа забараніць Масква. Маўляў, такое пагадненне Путін і дыктатар Беларусі заключылі яшчэ перад пачаткам поўнамаштабнай войны в Украине. Также Лукашенко не устраивает еще одного геополитического игрока — Китай. Лукашенко для Китая является сегодня большой проблемой, и это то, что может тоже влиять на решение, которое будет принимать не Лукашенко. Это будет даже не его самостоятельное решение, это будет решение в силу определенных обстоятельств, под давлением, может быть, Китая, России и так далее. Сярод магчымых пераемнікаў Лукашэнкі Дзмітрый Балкунец называе старшыню Савету Рэспублікі Наталью Качанаву і спікера Палаты прадстаўнікоў Ігора Сергіенку, які доўгі час працаваў у КДБ і кіраваў лукашэнкаўскай адміністрацыяй. Паводле палітолага пра свой удзел ці не ўдзел дыктатар можа заявіць у апошнюю хвіліну. Ад рэжыму Лукашэнкі я б чакаў спробы правесці максімальна кантраляваныя выбары, дзе фактычна будзе толькі суперніцтва розных сартоў і бацяк. Хто больш любіць Лукашэнку? Адпаведна, я б чакаў сама лагічны для ўладаў гэта сцэнар трох кандыдатаў: Лукашенко, Гайдукевіч і нейкі прадстаўнік камуністычнай партыі. Яшчэ адная прычына, праз якую Лукашенко можа не пайсці на выбары, гэта заўважнае пагаршэнне здароўя, звяртае ўвагу эксперт. Очевидно, что есть определенные проблемы, они, видимо, связаны с его определенными заболеваниями. Плюс ему 70 лет, и в истории, если он еще раз решит пойти там на очередную пятилетку, то велика вероятность, что он просто сыграет в ящик за ближайший там какой-то период. А это риски политические для Кремля в первую очередь. Будучыя прэзідэнцкія выбары маюць адбыцца на лета не пазней за ліпень. Ініцыятыва Белпол сцвярджае, што ўлады ўжо нават прынялі рашэнне адносна канкрэтнай даты – 23 лютага. Што ж, нават гэты сюжэт не расставіў все кропкі над «і», бо это самая, скажем, сур'ёзная, цікавая загадка палітычнага беларускага жыцця, ці пойдзе Александр Лукашенко на наступныя выбары. І ўрэшце для адных все зразумела, для другіх таксама все зразумела, і менавіта пра гэта сёння спрачаюцца нашы удзельнікі двубоя Анатоль Котаў і Павел Усаў. І наступнае пытанне я перадаю, накіроўваю Анатолю. Анатоль, пра то, што Лукашенко пойдзе, вот это гучала ў нашым сюжэце, казалі і ў 2020 годзе, калі нібыта была
дамоўленасць з Расіяй, што ему пора сыходзіць, пра то, што ён не задавольвае Кітай, таксама кажуць. І самы галоўны аргумент, які прагучаў з вуснаў Паўла Усова, гэта менавіта аргумент яго спецыфічнай натуры, індывідуальнасці. Вы на этот аргумент не хочаце звяртаць увагу? Но гэты аргумент, ён ляжыць у гэтай плошчы іррацыянальнага. І тут, канешне, ну, вельмі цяжка спрачацца, таму што ну, чалавек ужо там больш за 20 год трымаецца гэтымі сінімі пальцамі за ўладу, і, канешне, ну, вельмі цяжка нават разважаць пра тое, што ён сам з нейкай прычыны захоча пайсці на пенсію, назіраць за ўсім, як усё адбываецца збоку. Але ўсё ж такі ёсць у іррацыянальным і іншы, так мовіць, элемент, гэта ягоная сям'я. І калі ён клапоціцца пра сям'ю, пра будучыню сям'і, то трэба разважаць пра тое, каб зрабіць гэты трансфер, які так ці інакш адбудзецца. Ён адбудзецца ў сілу натуральных прычын, ці пад ціскам, ці... Ну, зрабіць яго больш кантраляваным. Зрабіць яго больш кантраляваным. І вось менавіта гэты, ну, фактычна, год, які сканчваецца, 24-й, ці пачынаючыся, ці пачатак 25-га, гэта будзе апошні момант, калі гэта можна зрабіць, ну, з меншымі нейкімі найменшымі выдаткамі для самого сябе. Зараз ён, канешне, так, у яго вялікая дылема, ён да апошняга будзе трымаць інтрыгу. Чаму? Таму што калі ён сёння скажа, што я зыходжу праз 4 месяцы, ці пражыве ён гэтыя 4 месяцы увогуле як прэзідэнт, таму што ён вельмі баіцца, ён такога у гісторыі лукашэнкаўскай, так мовіць, яшчэ не было, што адбываюцца сумленныя выбары, і зразумела, што праз 4 месяцы ён ужо не кіраўнік. Ну, то бок тое, што можа сабе дазволіць, і тое, да чаго нармальна ставіцца там Джо Байден, ці кіраўнік нейкай еўрапейскай дзяржавы, у Беларусі немагчыма. І яго гэта вельмі пужае. Ён бачыць, ён памятае гэты казахстанскі сцэнар, паводле якога, палікалам якога таксама у пэўным сэнсе будавалася ўся гэтая агромністая структура усебеларускага народнага сходу, якую ён адчольвае зараз. Да беларускага сходу мы яшчэ вернемся, а пакуль дадзім слова Паўла. Вот все гэтыя, ну, крокі, якія былі прадпрыняты за апошнія месяцы, пачынаючы ад беларускага сходу, заканчваючы нейкімі законамі па абароне там прэзідэнта, які, значыць, ужо не выконвае свае абавязкі, па абароне нават членаў сям'і прэзідэнта. Ці не кажуць, ці не даказваюць яны, што ён нейкую глебу для адыходу рыхтуе? Лукашенко як гісторык вядомы, вельмі добра ведае, разумее, што адзінай гарантыяй жыцця і бяспекі з'яўляецца ўлада. Больш ніякіх гарантыяў ніхто нікаму дасць не можа і ніколі не зможа. Даже нават гарантыі пэўныя, якія даў Пуцін Ельцыну, не змянілі таго факту, што адбылася перафарматаванне рэсурсаў. Ну, пры жыцці Ельцына Пуцін не дазваляў себе так рэзка на яго сям'ю нападаць. Бо яшчэ там усё ж такі не пабудавалася аўтарытарная сістэма. Другі сцэнар, пра якое узгадваў Анатолій, гэта Казахстан. Нават маленечкае такое нефармальнае пераразмеркаванне ўлады раптоўна прывяло да дэстабілізацыі і страты праз Назарбаева ўсяго. Нават Астану вярнулі Астане сваю гістарычную назву. Таму ён вельмі добра разумее, што небяспечна пераразмеркоўваць уладу, спадзявацца на нейкае лаяльнае тачэнне. Трэба ж таксама разумець, што гэта візантыйскі стыль кіравання, спосаб кіравання, што ў Расіі, што ў Беларусі, на жаль, азіятчына, яна засталася, і Лукашенко яшчэ больш узмоцніў і разумее, што нельга пераразмяркоўваць функцыі ўлады. І нават вось тое, што ўзгадвалі пра змены Канстытуцыі, ну, у рэчаіснасці сур'ёзнага пераразмеркавання ўладных функцыяў не адбылося. Гэта першае. Па-другое, няма ніводнага дакументу адносна таго, што такое прэзідыум гэтага ўсебеларускага народнага сходу.
от паслухаем меркаванне Анатолія Котава, якое ён выказваў дастаткова недавно в адной з нашых праграм Белсату, недзе ў красавіку гэтага года. Якраз ён гаварыў пра тое, што Лукашенко можа абраць пасаду старшыні Всебеларускага народнага сходу і сысці з пасады прэзідэнта. Давайте паглядзім. Вы маеце на ўвазе, што ўжо сёлета в гэтым годзе Лукашенко можа сысці на пасаду старшыні Всебеларускага народнага сходу з пасады прэзідэнта і не будзе балатавацца на наступных прэзідэнцкіх выбарах. І пра гэта дамовіліся ў 2020 годзе яшчэ кіраўнікі Расіі і Беларусі, яшчэ в Сочі, та вось вядомая размова. Я правільна разумею? Так. Вы дакладна зразумелі, і хутчэй за ўсё гэта адбудзецца напрыканцы гэтага года, таму што і так вось гэта выкананне дамоўленасцяў яно зацягнулася, там Лукашенко зацягваў і з новай рэдакцыяй канстытуцыі, за гэтым сходам, канструяваннем новых надбудоў над пасадай прэзідэнта, пераразмеркаваннем паўнамоцтваў. То бок час проста прыйшоў, і вось яму напярэдадні гэтай падзеі вырашылі яшчэ раз нагадаць аб тым, што час на пасадзе прэзідэнта ён сканчваецца. Анатоль, ведаеце, як там прынята ў брытанскіх джентльменаў? Я з'ем сваю шляпу, калі вось мае гэтыя словы не спраўдзяцца. Не ведаю, мы тут без шляп, чтобы маглі тут... Не хочу такого живодерского патрабаваць ад вас, но чтобы маглі з'есці, каб даказаць, што вось гэты ваш прагноз уже, по-моему, пачал не апраўдвацца. Конец года блізка? Конец года блізка, мы маем яшчэ час. І я... Але вся гэта зацея з Беларускім народным сходам, які паказаў, што ён не грае ніякай ролі. Не падобна, што Лукашенко рыхтуе як свой аэрадром запасны, паколькі выбралі туды бляклых людзей, ён пасля з'езда таго не праяўляе ніякай актыўнасці. Гэта такая пятае кола в беларускай уладнай телезе. Гэта пятае кола, пакуль яно не спатрэбілася. Увогуле, вось уся праблема, так мовіць, беларускай палітычнай сістэмы з самой сярэдзіны 90-х, з моманту прыняцця першай канстытуцыі, што знайшлася група тых, хто яе вырашыў не выконваць з самага пачатку. Таму што я не пагаджаюся з тым, што Канстытуцыя 94-го году, як шматлікія таварышы кажуць, якія нават аўтарамі гэтай канстытуцыі былі, што яна ў сябе несла зерне аўтарытарызму. Не. Гэтым зернем стаўся Александр Лукашенко і група, якая сабралася вось тады вакол яго. І тое самае адбываецца зараз. Вось гэта Усебеларускі народны сход, ён не можа быць актыўным, таму што уся гэтая структура, яна заточаная па тое, каб там быў адзін палітык. І гэта не Ігор Сергіенка, гэта не члены прэзідыума, якіх туды абралі. Тым больш не, так мовіць, члены гэтага Беларускага народнага схода. Гэта кіраўнік гэтай структуры. І яна будзе актыўнай, яна можа быць актывізаваная толькі калі Лукашенко туды пераходзіць. І вось ягонай, так мовіць, звыш задачай ёсць такое, каб яна сталася актыўным і надзейным вось такім адной з опцый надзейнага запаснога аэрадрому. Але увогуле мы сёння, на маю думку, спрачаемся фактычна не аб чым, аб тым пойдзе, не пойдзе. Праблема ў тым, што пра гэта і спрачаемся. А праблема, насамрэч, яна палягае у іншым. Чаму ён увогуле дайшоў да конца 24-го года, і мы зараз аб гэтым спрачаемся. Гэта іншая зусім тэма, за якую мы столькі двубою прысвяцілі, безумоўна, Павел. Я магу дапусціць рацыянальнае зерне ў меркаванне адносна сочынскіх дамоўленасцяў. Магчыма, была такая сітуацыя, калі Масква налягала на тым, каб Лукашенко сышоў, і ўсе добра памятаюць гэтую рыторыку маскоўскую і рыторыку Лаврова, які казаў пра дыялог, і прыніжальную, што, магчыма, гэта была адна з галоўных умоваў, што Лукашенко сыдзіць з пасады прэзідэнта. Не было, можа быць, умовы, што ён сыдзе ўвогуле, але з пасады прэзідэнта сыдзіць менавіта для таго, каб Расія магла далей рэалізоўваць экспансійскі сцэнар у дачыненні да Беларусі.
Беларусі. Але разумеючы яго уласную псіхалогію, ён намагаўся выбудаваць, як Анатоль сказаў, нейкі дадатковы аэрадром, менавіта ўвёў у канстытуцыю ўсебеларускі народны сход, надаў яму нейкія паўнамоцтвы больш пераважныя, нават умоўна як для прэзідэнта. Таксама тады былі гаворкі, я вельмі добра памятаю дыскусіі, што будзе шматпартыйная мажарытарная сістэма, нават заява была так, і прарасійскія там адразу з'явіліся. В России это трэба. То бок умоўна я дапускаю, што менавіта Масква ставіла такую мэту. Але як толькі пачалася вайна, усе гэтыя дамоўленасці былі цалкам перакрэсленыя з розных прычын, але асноўная ў тым была, што Беларусь цалкам была выкарыстана як плацдарм для агрэсіі супраць Украіны, і Лукашенко тут паказаў сябе абсалютна лаяльным. І таму неабходнасць змяняць яго цалкам адпала. І таму ніякага сэнсу не было працягваць, бо так супал. І паглядзіце, што рэферэндум адбыўся амаль у момант, калі распачалася вайна. Змяняць яе ўжо, адмяняць рэферэндум ён ужо не мог. Ён павінен быў прыняць так, як гэта было дамоўлена, так, як ён гэтую схему распрацаваў, а па сутнасці стала гэта непатрэбным. І зараз, пакуль ідзе вайна, для Расіі не мае ніякага сэнсу мяняць Лукашенка. Па-першае, таму што гэта можа дэстабілізаваць сітуацыю Беларусі, спатрэбіцца дадатковыя рэсурсы, каб кантраляваць гэтую прастору, наўпроставы ўваход расійскіх войскаў у Беларусі. Ну а па-другое, у любы момант знову Беларусь можна выкарыстаць у якасці плацдарма супраць Украіны. Лояльны, не лояльны, але шахеды збіваюць толькі для яго якраз такі невыгадна, і для Масквы невыгадна, каб шахеды. Сёння пачаліся чарговыя спрэчкі, чарговае напружанне паміж Менскам і Масквой на тэму мытні. То бок Беларусь уводзіць мытны, больш жорсткі мытны дагляд за грузамі, якія патрапляюць у Беларусь з Расіі. А Россия знайшла нехорошие рэчывы в беларускіх таварах, адпаведна. Для России на сённяшні момант няма ніякай патрэбы, у сэнсе няма ніякай праблемы, калі яны рэальна будуць зацікаўлены у тым, каб адхіліць Лукашенка, каб гэта зрабіць. Нішто ім на сённяшні дзень не перашкаджае гэта рэалізаваць. А вот тут цікава, дарэчы, ваш этот аргумент, што Расія любы момант его можа скінуць, так? Але чаму тады ён так баіцца страціць уладу, а не баіцца Расіі? Это ж таксама рызыка не меншая. Адказ вельмі просты. Сыдзі з улады і жыві на пенсію. А Расія цябе можа забіць, скінуць, все што заўгодна зрабіць. Нават і на пенсію яны могуць тое ж самае зрабіць. Каму трэба на пенсію? Я яшчэ раз кажу, гэта псіхалогія дыктатара. Адзінай гарантыяй і ўласнай бяспекі, бяспекі сваёй сям'і ёсць улада. Улада і нават пэўнае лаяльнае атачэнне, пэўныя сілавыя структуры, на якія ён верыць і спадзяецца, што можа абаперціся. А чаму Масква, скажем так, чаму ён не баіцца до конца страціць уладу, адказ вельмі просты. То бок гуляе, што ён спадзяецца, што вайна зацягнецца, яна зацягваецца, і што знойдзецца знову прастора для манеўра, каб выкарыстаць сітуацыю на сваю карысць, што ён рабіў неаднакротна. Пасля вайны ў Грузіі, асабліва пасля вайны анексіі Крыма, першай вайны ва ўкраіне 14 года, ён выкарыстаў на 100%. І ён нават зараз намагаецца нейкім чынам лавіраваць. З аднаго боку паказвае і дэманструе, што ён адданы саюзнік Масквы, войскі туды на мяжу накіраваў, мігранты засталіся, а з іншага боку пачынае выказваць лагоджванне ў дачыненні да паляк. І проста пытанне, чаму Масква зараз не можа, то бок яна б хацела і, магчыма, б зрэалізавала гэты сцэнар, чаму яна не гатова на сённяшні дзень ані скінуць Лукашенка, ані забараніць яму балатавацца, знову ісці на прэзідэнт, гэта недахоп рэсурсу. Каб кантраляваць Беларусь, тут трэба умоўна увесці каля 30 тысяч дадатковых войскаў, каб кантраляваць адміністрацыю, стабілізаваць, каб кантраляваць гаспадарку, каб кантраляваць сілавыя структуры. Мясцовая бюрократыя гэтага рабіць не будзе. Што ж, гэта таксама цікавая тэма, якая будзе, безумоўна, тэмай многіх праграмаў Белсата, і в тым ліку нашого Дубо, але давайте зараз пачуем яшчэ одно меркаванне даволі вядомага беларускага эканаміста і тэлевідоўца Сергея Чалава, які в каментары Белсату падзяліўся сваёй думкай, чаму Лукашенко можа не пайсці на выбары і што можа падштурхнуць его вылучыць сваю кандыдатуру зноў.
Я абсолютно уверен, наблюдая за Лукашенко, что он не хочет в этих выборах участвовать. И для этого есть очень много поводов, причин, и травма 2020 года, и вот эта вот самая лень и усталость, про которую я говорил. Он не зря заказывал переустройство системы власти такое, в котором он мог бы перестать быть президентом, но по-прежнему контролировать все. Я имею в виду вот эту княжеско-вечевую модель президента, который может быть смещен Всебелорусским народным собранием, головой которого Лукашенко уже стал. Это с одной стороны. С другой стороны, несомненно, он сейчас находится в ситуации, с которой сталкивается любой престарелый авторитарный правитель, когда ему в уши говорят одно и то же, о том, что без вас мы никто, что, в общем, правда, без него они действительно никто, что на кого же ты нас бросаешь, что, в общем, тоже правда, и что, конечно же, нужно идти, конечно же, все эти слова обертываются в другую совершенно упаковку, которая звучит, что нельзя бросить страну на переправе. Ну что ж, у Сергея Чала прагучалі аргументы, якія мы в пэўнай ступені ўжо абмеркавалі. Я, Анатолий, хочу вас, можа, спытаць іншае лагічнае пытанне, паколькі калі вы кажаце, што не пойдзе, то тады а хто? А хто ўзамен і які сцэнар? Вот ён аб'яўляе, як вы сцвярджаеце, магчыма, да Новага года, а ўжо прыйдзецца аб'яўляць, хутка па Канстытуцыі трэба прызначаць выбары, што ён не пойдзе. Па-першае, я б сказала цябе, што не бачна ніякіх прыкметаў таго, што неяк гэта рыхтуецца, ні пераемніка, ні падрыхтавання грамадскай думкі. Ну, напрыклад, паверым вам, ён аб'яўляе. І хто ўзамен? Зноўку мы вяртаемся да такого пытання, якое я ўжо тут задаваў, што не да пытання, да тэзы, хутчэй за ўсё, што наша праблема не ў тым, пойдзе, не пойдзе і хто ўзамен, а чаму увогуле мы за 4 гады сітуацыя не вельмі змянілася, а хутчэй за ўсё нават і пагоршылася, калі мы кажам пра нейкі ўплыў дэмакратычных сілаў. Хто? Тут будуць выказвацца розныя меркаванні. Зміцер Балкунец сказаў пра Качанову і Сергіенку. Той самы Чалы кажа пра Крутога, пра якога кажа не толькі там ужо Чалы, пра якога шмат хто кажа так па завуголлях, што прозвішча такое адпаведнае. Ёсць такое. Бацька круты. Нават нейкія, не ведаю, што ўжо таксама неаднакроць адбывалася ў беларускай сучаснай гісторыі, што вось рыхтуецца адыход, там нейкі круглы стол, і вось зараз яго ўзначаліць Крутой. Я асабіста лічу, што трэба глядзець больш на тых, хто трошкі у ценю, але хто пользуецца, хто карыстаецца пэўным даверам. І калі б пыталіся мяне, я паставіў нечакана на Романа Галушчынку. Це правда нечакана. Добра, прозвішчы названыя, але давайте цяпер выканаем таксама вельмі такі традыцыйны жанр нашого адбою, калі удзельнікі дыскусіі задаюць адзін аднаму пытанне. Вы ўжо саспелі для таго, што што-небудзь вам не зразумела ў пазіцыі. Анатолий, задайце пытанне Паўлу. Мы можам спрачацца яшчэ і дыскутаваць некалькі гадзін, але вось якраз вяртаючыся да тэзы Паўла, з якой я пагаджаюся генеральна пра тое, што Лукашенку можа змяніць Масква на каго-небудзь. Дык вось і падмуркам для гэтага з'яўляецца там нейкае, тое, што Беларусь трэба кантраляваць. Вось, Павел, як вы лічыце, які адсотак у беларускіх структурах, таких у войску, у міліцыі, нават у той самай адміністрацыі, ёсць людзей, якія лаяльны не столькі Лукашенку, не Беларусі, а Расіі? Я б, калі дазволіце, коротка хацеў яшчэ аднесціся да таго, што сказаў Чалы. Лукашенко не дзеля таго бегаў з аўтаматам і заплаціў сваім здароўем у 2020 годзе, каб сысці ў 2025 годзе. Я памятаю, усе памятаюць, як ён на МЗКТ пад гучныя гвізд сказаў: «Я сыйду толькі тады, калі вы мяне заб'еце».
і гэта ён паўтарае неаднакротна. Усе гэтыя інсінуацыі, што ён стаміўся, ён яшчэ 10 год можа спакойна кіраваць, здароўе яму дазволіць. Калі так для прыгожага загаловка, можна сказаць, для яго это ўлада альбо смерць. Конечно. І зараз абсалютна ўлада альбо смерць, калі казалі іспанскія там рэвалюцыянеры, свабода альбо муэрта. Так. Таму гэта абсалютна на сённяшні дзень без выніковыя, скажем, спрэчкі адносна беспадстаўна, што Лукашенко не пойдзе. Ён якраз зараз дэманструе вось знову такую другое дыханне, хоча паказаць, што ён актыўны і што ён вяртаецца да сваёй харызмы. Другі момант, што такіх людзей, якія б маглі ўтрымліваць і цэнтралізаваць уладу ў ягоным атачэнні проста няма. А пра іншых асобаў, памятаем пра Макею увесь час казалі, што ён там, асабліва расейцы, казалі, што Лукашенко. Так. Што тычыцца таго, што сказаў шаноўны Анатоль, безумоўна, ёсць вялікі адсотак тых людзей. Я не скажу, колькі дакладна, але ёсць тыя людзі, якія гатовыя там і больш лаяльныя, і больш ставяцца лаяльна да Пуціна і да Масквы, чым для Лукашенка. Менавіта дзеля таго Лукашенко ездзіў у 2020 годзе да Пуціна, каб атрымаць гэтую знешнюю легітымізацыю. Ягоная ўлада пасля 2020 года некалькі год, фактычна вось да 22-го, будавалася на знешняй легітымнасці з боку Расіі. Але быць лаяльным і паміраць за Пуціна – это розныя рэчы. І яны разумеюць, што зараз сітуацыя, прынамсі, бяспечна для іх. І якія будуць яны загады выконваць? Так, яны мараць, як і Гігін, як і Шпаковскі ездзяць туды ў Маскву, атрымоўваюць фанцікі, там, хваляць Пуціна, хваляць Расею. Але гэтага недастаткова, каб стварыць абсалютна эфектыўную калабарацыянісцкую адміністрацыю і прымусіць беларусаў, асабліва вайскоўцаў, паміраць за Пуціна. І гэта якраз можа дэстабілізаваць сістэму значна больш, чым наўпроставае кіраванне. Хаця і нават наўпроставае маскоўскае кіраванне не будзе эфектыўным сёння. Дякую, Павел, зразумела ваш адказ. Задайце пытанне Анатолію. На вашу думку, як доўга пратрываецца сістэма, калі Лукашенко памрэ альбо калі ён сыдзе? Ну, па-першае, смерць Лукашэнкі будзе азначаць смерць сістэм, таму што сістэма без Лукашэнкі это ўжо нешта іншае, а не лукашызм. Вось ягоны сыход у залежнасці ад таго, па якім сцэнарыі пойдзе, па кантраляваным ці па больш-менш такім стыхійным, так, ці там хвароба, смерць альбо тое, што называецца перасядзеў. Сістэма не пратрываецца і год. Гэта будзе нешта іншае, і у рэчаіснасці, у якой мы знаходзімся, гэта ўсё ж такі хутчэй за ўсё нейкі варыянт расійскага кіравання гэтай тэрыторыі. Альбо прамога, альбо ускознага, да якога я лічу, на жаль, адміністрацыя, якая сядзіць у Мінску, яна больш гатовая, чым паміраць увогуле, а не за Лукашэнку, а не за Пуціна. І для іх таксама матывацыяй з'яўляецца тое, што вы казалі зусім дакладна, гэта працаваць ва ўладзе. Неважна ў якой. Хіба гэтыя аргументы не з'яўляюцца, в тым ліку, аргументам на тое, што в выпадку яго сыходу, нават калі рацыянальна, калі адкінуць і рацыянальныя матывы яго спецыфічнай асобы, нават рацыянальна ў выпадку яго сыходу мінусаў для яго можа быць больш, чым в выпадку змагацца да апошняй таблеткі. Ну, я вось якраз лічу, што нейкі сцэнар больш-менш кантраляванага мякка сыходу, ён дае і яму, і вось тым, хто зараз у атачэнні, у адміністрацыі трошкі больш, так мовіць, гарантыі, які можна пралічыць. Які вось можна пралічыць зараз. Бо можна трываць да апошняга і скончыць як і Мілошавіч, і Хусейн, і іншыя дыктатары, якія, перасядзелі. Але, па-вашаму, ці няма яму, можа быць, сэнсу чакаць, калі все-таки там нешта вырашыцца з расійска-украінскай вайной, і толькі пасля этого думаць. А зараз, як мы казалі, як многія кажуць, яму якраз выгадна, калі не той не выйграе, не той.
И пораза радикальной России, пораза Украины ему невыгодная. Яму нават перамір'е невыгодна. Чаму? Таму што ну, яму выгадна, каб вайна падтрымлівала гаспадарку Беларусі, таму што ну, гэта трэба запытацца у спадара Чалага, але напэўна там нейкі рост беларускай гаспадаркі за апошнія 2,5 гады ён у значнай ступені залежыць ад вайсковых паставак, ад таго, што нават цывільныя беларускія прадпрыемствы працуюць дэ-факта на расійскую абаронку. Без вайсковых заказаў, без вайсковых замоваў ну, будзе вельмі цяжка падтрымліваць увогуле гаспадарку беларускую ці без расійскіх крэдытаў. Крэдытаў пакуль што не даюць. Павел, я разумею, што пад канец праграмы, можа быць, маё пытанне прывядзе да нейкіх песімістычных вашых ацэнак, але калі прыняць вашу версію, што дастаткова распаўсюджаную, якую пераканана большасць, што ён будзе вылучацца і, безумоўна, будзе працягваць кіраваць Беларусю пасля 25-го выніку этой выбарчай кампаніі, то якія сцэнары далейшыя чакаюць Беларусь? Ну, ёсць прагназаваная будучыня і непрагназаваная будучыня. 20-й год паказаў, што ёсць розныя чорныя і нечорныя лебедзі, якія могуць змяніць сітуацыю імгненна. І зараз мы якраз у такой сітуацыі ўвогуле на глобальным поле у непрагназавальнай будучыні. Таму можна ну, сымітаваць, смадэляваць, які будзе далейшы развой, развіццё. Я думаю, для Лукашенка лагічным это захаваць уладу як мінімум да 30-го году, як мінімум до 30-го, бо новая канстытуцыя дазваляе яму яшчэ 2 тэрміны быць пры ўладзе, так умоўна. І ягоная мара... Там можна і новую прыняць, так. Дарэчы, мы не абмяркоўвалі сцэнар, пры якім выбары ввогуле могуць не адбыцца. Пагашэнне сітуацыі, напружанне ў Беларусі, там некалькі дронаў прыляцела, ваеннае становішча. Выбары можна цяжка праводзіць. Ну, гэта адзін з сцэнароў, з мадэляў, якія варта, ну, было б, канешне, зараз пакуль няма такіх прадумоваў, што могуць выбары не быць адменены, але яны пераносіліся, яны адмяняліся, і парламенцкія, і мясцовыя, там на год перасунуліся. Тым не менш ёсць, можа быць такая, але давайте там, скажем, сыходзячы з той сітуацыі, ён застаецца прэзідэнтам, назначаецца ягоная мара, псіхалагічнае спадзяванне тое, што ўсё ж такі ён зможа перадаць уладу Мікалаю. І ўсе вось дзеянні, усе гэтыя рытуалы, гульня на фартэпіяна, вось зараз там вывучэнне кітайскай мовы, тут паездкі з ім. Гэта нішто іншае, як проста вось намаганне ўвесці, рэалізаваць сваю мару. Ён бы перадаў уладу Віктару, але неаднакротна казаў пра тое, што ну, ён не надаецца. Не цягне. І Віктар у публічнай прасторы не прысутнічае ввогуле. Ввогуле ніяк. Ён там займаецца, кантралюе спецслужбы, гэта вельмі важна, бо ён Лукашенка не давярае, аддае Віктару. Але разумее, што да канца вось той харызмы, той магчымасці, хаця б нават блізкай да лукашэнкаўскай, у Віктара няма. Але як тэхнічны варыянт, у нейкім сэнсе ён можа, скажам, спрацаваць. Але таксама мы не бачым ніякіх механізмаў, якія б гарантавалі вось такі пераход, як было, напрыклад, у Азербайджане. Таму ўсё, што ён робіць сёння, ён робіць дзеля, перш за ўсё, захаваць уладу, а другое, са спадзевам перадаць яе Мікалаю. Ну, давайте на заканчэнне ў рамках хвілінкі я прашу сённяшніх удзельнікаў двубою адказаць на пытанне, ці змяніліся ваши меркаванні за гэтыя амаль 40 хвілін нашай дыскусіі. Калі не, то яшчэ раз пацвердзіць сваю пазіцыю, можа быць, нейкімі новымі аргументамі в рамках 30-40 секунд. Ну, фактычна, я паўтару тое, што сказаў. Маё меркаванне не змянілася. Калі я буду неправы, я выбачуся. Я увогуле, ну, працягваю лічыць, што тое, што мы под конец 24 года спрачаемся пра тое, там, пойдзе, не пойдзе Лукашенка, і што нам з гэтага гэта вельмі прыкрая рэчаіснасць, замест таго, каб спрачацца пра тое, якая там Беларусь магла бы быць, як яна павінна была развівацца. Я лічу, што зараз, ну, ягоны лёс як палітыка ён больш залежыць ад знешніх гульцоў, і сітуацыя складваецца так, пакуль што і
ну, нічога не паказвае на іншае, што ён гэтым знешнім гульцам не патрэбны. Беларускаму народу ён не патрэбны увогуле. Давно. Дякую, Анатолій. Ваші 30 секунд. Павла, падсумаванне і новых матываў. На дадзены момант няма ніякіх падстаў ні рацыянальных, ні іррацыянальных лічыць, што Лукашенко на наступны тэрмін не пойдзе, не захавае ўладу у сваіх руках. Другі момант, любая маніпуляцыя, любая ператасоўка уладных функцыях ва ўмовах крызісу, а крызіс працягваецца, і сістэма до конца нестабільная, з улікам нават, скажем, той унутранай непадтрымкі небяспечна для сістэмы. Стварэнне двух паралельных цэнтраў, там цэнтр у прэзідыум усебеларускага сходу і прэзідэнта, гэта два цэнтры, якія нават будуць сімвалічна канкураваць, будуць перацягваць функцыі кантроля таксама небяспечна. Ну і на сённяшні момант адзіная гарантыя таго, што сістэма будзе існаваць такой, якая ёсць, гэта Лукашенко. Дякую, Павел, дякую, Анатоль. Гэта был двубой, у якім мы, спадзяюся, трошки наблізіліся да ісціны разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары. Вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.